Сапраўдная радасць звязаная з адносінамі з Богам. Тых, хто сутыкаўся з Христом у сваім жыцці, адчувае ў сэрцы мір і радасць, якую ніхто і нішто не зможа забраць. Як жа знайсці гэту невычарпальную ваду, каб, як кажа самарытанка, я не мела больш прагі? Як жа знайсці такую радасць? Святы Аўгустын у пошуках супакою і радасці пасля шматлікіх марных пошукаў завяршае сваю вандроўку вядомымі словамі аб тым, што чалавечае сэрца неспакойна, не можа знайсці супакой і мір, пакуль яно не спачне Богу. Праўдзівая радасць не тое, што можа быць дасягнута за кошт нашых намаганняў, але гэта падарунак, дар, які нараджаецца ў сустрэчы з жывым Езусам, праз стварэнне ў нас месца, удзелу з Богам, і праз прыняцце ў гэты ўдзел Духа Святога, які ўжо і накіроўвае нашае жыццё. Адным словам, сустрэча. Між тым, сустракаем Езуса ў сакраментах. Ёсць два асаблівых элемента ў гэтых знаках ласкі. Гэта позірк Езуса і яго дотык. Калі маем грэх, на пачатку імшы і споведзі спрабуем змяніць наш погляд, каб мець погляд Езуса. Это значыць думаць, як ён. Аднак часта праблема заключаецца не толькі ў тым, каб маральна думаць, але ў прыватнасці быць кранутым Езусам. У старажытным касцёле быў феномен прароцтва, які дапамагаў быць кранутым панам, кранутым яго ўласным словам. Прарок — гэта не столькі той, хто абвяшчаў будучыню, але той, хто быў пасрэднікам Божага слова. Іншымі словамі, калі гаварыў прарок, гаварыў Бог. Святы Павел нагадвае: прароцтвам не пагарджайце. Такім чынам, справа не ў пошуку прарокаў, таму што калі нават воскрэсне прарок з мёртвых, хутчэй за ўсё перакананымі не будзем. Справа ў тым, каб мы імі не пагарджалі. Іншымі словамі, наша задача заключаецца не ў тым, каб шукаць кагосьці навокал, але дазваляць быць кранутымі Езусам, прыгатаваць унутраны шлях. Шлях у нашай пустыні, у нашым смутку, у нашым хаосе. Гэта значыць стаць новым Янам Хрысціцелем для самого сябе і пасля, праз некаторы час, для іншых. Не шукаць прарокаў, але прарокамі станавіцца. Папа Францішак супрацьпастаўляе анархіі зерня, у якім чалавек кажа: «Я раблю тое, што мне падабаецца», прароцтва. «Я раблю тое, што мне падабаецца» — гэта прынцып нашага часу. Замест гэтага прарок не як усе астатнія, бо ён ведае, як гаварыць, як рабіць у момант адпаведны. Да падобных момантаў мы пакліканы быць прыгатаванымі. Прарок не раб сваіх схільнасцяў. Ігнацый Лаёла іх называе неўпарадкаванымі прывязанасцямі. Такім чынам, падрыхтоўка, адпаведна святому езуіту, азначае пазбаўленне ад усіх неўпарадкаваных схільнасцяў. Для таго, каб зрабіць гэта, існуе любая форма рахунку сумлення: медытацыя, кантэмпляцыя, вусная або ментальная малітва і іншыя духоўныя актыўнасці. Але важна ва ўсім гэтым старацца казаць і рабіць у час адпаведны. Таму што маліцца, рабіць дабро, гаварыць і рабіць у хвіліну неадпаведную фармуе чалавека ў несправядлівага фарысея, фальшывага прарока, ад чаго ніколі не будзе праўдзівай радасці. Каб не казаць тады, калі трэба маўчаць, і каб не маўчаць тады, калі трэба казаць. Не маліцца, калі трэба кагосьці выслухаць,
і адыходзіць ад выслухоўвання, каб не занядбаць час на малітву. Паўстае пытанне, колькі часу прысвячаю, каб знайсці мой адпаведны час. У нашай памяці было вельмі шмат добрых момантаў, добрых выбараў, якія саграваюць сэрца ажно сёння. Кожны дзень гэтую радасць можам дапоўніць.